Перед пачаткам выставы польскі батлеечнік з Кракова правёў майстар-клас для брэсцкіх вучняў польскамоўных класаў. Хлопчыкаў і дзяўчынак знаёмяць з гісторыяй і тэхнікай стварэння батлеек. У Польшчы пераносныя батлейкі – неад'емны атрыбут каляд, а рамесная традыцыя па іх стварэнні зарадзілася менавіта ў Кракаве. Батлеечныя скрыні увасабляюць самыя значныя і прыгожыя архітэктурныя славутасці горада. По-белорусски это звучит батлейка, ну а иначе еще называют шопки. Это традиционные шопки, которые изготовлены были много лет тому назад. Они двухъярусные, но сейчас появляются и более усложненные шопки. Это многоярусные, механизированные и электрифицированные. А сейчас появляются шопки, в которые вводятся уже новые электронные элементы. Традыцыйныя батлейкі прысвечаны нараджэнню Хрыста. Аднак, акрамя хрысціянскіх герояў, кракаўскія батлейкі дэманструюць і сцэны з вядомымі гістарычнымі персонажамі. Исторические легендарные персонажи, как Лайконик, как Трэмбач з Мариатской вежи. Это персонажи старого исторического города Кракова. Гістарычны музей Кракова з 1946 года праводзіць штогадовыя выставы рэлігійных, мастацкіх, патрыятычных і гістарычных батлеек. Ствараюць іх як прафесіяналы, так і мастакі-аматары. На брэсцкай выставе прадстаўлены тыя, што атрымалі найвышэйшыя адзнакі і ўзнагароды. Выставку, которую мы сегодня показываем, она представляет традиционные культурные ценности юга Польши. Это традиция Польши. Теперь уже она стала 2 недели тому всемирной традицией, потому что ее записали в список всемирного наследия ЮНЕСКО. Выстава запрашае ў чароўную казку, напаўняе святочным настроем каляд і Новага года. Есть такая классическая фраза «И сотворил Бог чудо». Вот это чудо и есть, наверное, рождение человека, которое мы видим на этой выставке. Это действительно чудо. Наведаць выставу «Кракаўскія калядныя батлейкі» ў брэсцкім музеі выратаваныя мастацкія каштоўнасці можна до 13 студзеня 2019 года. Уладзіслаў Шарэка, Сергей Майсвічук, Александр Воронин, телерадиокомпания «Брест».